бяздзюжны час, бязмежна суровы. Спіць народ, нібы зерня ў ралі. Ты прыйшоў і гарачым словам рунь узняў народнай зямлі. Ты сказаў нам: унукі скарыны, дзе ваш гонар, моц і краса? Ёсць і ў вас, як у іншых, святыня. Не давайце святыні псам, не давайце з яе глуміцца, бо праспіць яна ясну зару, бо святы изумрудцы імгліцца у пярсцёнку тваім, Беларусь. Ты устаў на лютую сечу, бітву вечную сонца і хмар, узваліўшы на юныя плечы святагораў народны цяжар, і не вынеслі жылы напругі. Знік ты, лебедь, у хвалях сівых, сплыў крывёю, загінуў за другі, за мяне, за вас і за ўсіх, і застаўся ты у нашых душах, хоць навекі знік у палях, вечна светлы і вечна дужы, вечна юнны, як наша земля.